Я дасылаю вам свае вітанні. Новы дзень, новая вандроўка. Суседнія краіны ўсё яшчэ злучаныя дарогамі, мастамі і рэкамі, але кожная цяпер размаўляе на сваёй мове. Каб паспяхова рухацца па жыцці, варта як мага часцей правільна разумець адно аднога. Мы рушым у мясціны, дзе кожны здольны адшукаць паразуменне сярод тых, хто побач. Выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Сёння з парадкавым нумарам 708. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Віцебскай вобласці. Зеленый лужок, ой ли, ой ли, ой, люшеньки, зеленый лужок. Там ходить гуляет казак молодой, ой ли, ой ли, ой, люшеньки, казак молодой. А он ходит гуляет и в гармонии играет, ой ли, ой ли, ой, люшеньки, и в гармонии играет. И он гармоник играет, девок выбирает. Ой ли, ой, люшеньки, девок выбирает. И он, выбравши девчоночку, за рученьку взял. Ой ли, ой, люшеньки, за рученьку взял. И он, взявши за рученьку, спросил у яе. Ой ли, ой, люшеньки, спросил у яе. А ты пойдешь, девчоночка, замуж за мяне. Ой ли, ой, люшеньки, замуж за мяне. Ты постой-ка, казаченька, спрошу про тебе. Ой ли, ой, люшеньки, спрошу про тебе. Ой, вы добрые люди, скажите вы мне. Ой ли, ой, люшеньки, скажите вы мне. Вы скажите, не солжите, який человек. Ой ли, ой, люшеньки, який человек. А он умный, ты разумный, добрый человек. Ой ли, ой, люшеньки, добрый человек. Ой, спасибо, суседочки, что уроили мне. Ой ли, ой, люшеньки, что уроили мне. А теперь, суседочки, на свадьбу ко мне. Ой ли, ой, люшеньки, на свадьбу ко мне. Без цені сумневу мы рушылі да новых адкрыццяў. 240 кіламетраў. І вось ужо Дуброўна, райцэнтр Віцебскай вобласці. Фальклорны калектыў «Кудзеліца» зладзіць для нас абрад Троіца. Дарэчы, створаны гурт быў больш за тры дзесяткі гадоў таму. У 2003 набыў найменне «Народны». Адраджаюць спадчыну продкаў удзельнікі ад 7 до 74 гадоў. Калектыў спявае акапельна і пад музычна-шумавое суправаджэнне баяна, трашчотак, тамбурына. Вось і будзем наталяцца спевамі акурат пасля візіту ў студыю гуказапісу. Там гатовы распачаць творчы працэс па перапрацоўцы народнай песні саунд-прадюсер Геннадзь Цыракваш і спявачка Тацяна Русак. И снова говорю всем привет. Сегодня мы будем работать над песней, в которой девушке очень важно мнение окружающих о ее парне. Татьяна, привет! Здравствуйте, Геннадий! Здравствуйте, студия! Рада быть у вас в гостях снова. Настроение великолепное, я слышу. Значит, и песня получится позитивная, великолепная. Это точно. Татьяна, вот у нас тема песни такая, как бы отношение между парнем и девушкой, да? А скажите, а как вам вообще? Насколько вам важно вот именно вот это отношение? Ну, смотрите, сейчас мы все девушки проработанные, скажем так, да? Так. Греха таить, конечно, всем важно, что о тебе там подумают. Но для меня важно, в первую очередь, чтобы мне было комфортно с молодым человеком рядом. Потому что мне же с ним жить, не кому-то. А почему была выбрана именно эта песня, вот которую мы сегодня будем записывать с вами? Слушайте, у меня несколько аспектов по этой теме. Значит, первое. Сколько раз появлялась у вас в эфирах, я всегда пела лирические песни, и сейчас я подумала, что все, стоп, надо поставить точку лирических песен и сделать что-то драйвовое. Второе, я безумно люблю казачью культуру, а в песне есть текст о том, что казачок ходит, значит, с гармошкой и выбирает себе барыню-сударыню. Дзяўчыну. Да, именно ее. А в-третьих, мой дедушка был музыкантом и, значит, в свободное от работы времени играл в клубах, и там он на баяне играл, и там он познакомился с моей бабушкой. Я думаю, ну все, это просто, это история моей семьи. Таццяна Русак, спявачка, педагог, стыпендыят і лаўрэат спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Экс-салістка праекта «Славяна», заснавальніца студыі Solo Way, лаўрэат шматлікіх нацыянальных і міжнародных конкурсаў. За нашою границею, за нашою границею расце жыта з пшаніцой. За нашою слабадою, за нашою слабадою расце жыта з лебядой. Троица Богородица, дозволь у гай зайсти, у гай зайсти, кветочки рвать, вянки завивать, на судженого гадать. А мы завьем вяночки на годы добрые, на жито густое, да на ячмень колосистый, а овес росистый, а яшчэ на таточку, на мамочку и на всю родинку, а яшчэ и на доброе долгое здоровьечко. Ой ты, бярозонька, ой ты белая, прыгажуня ты наша, мы до тебе сегодня идем. Ай, не радуйся, зелен дуб, ай, не радуйся, зеленый, не к тебе идем вянки вить, не к тебе идем вянки вить, ай, узрадуйся, береза, ай, узрадуйся, белая, мы к тебе идем вянки вить, мы к тебе идем вянки вить. Пойдем, девочки, в гай гулять, ай, люли, люли, в гай гулять. Мы в гай гулять, вянки завивать, ай, люли, люли завивать. Мы завьем вянки, ды на все святки, ай, люли, люли, ды на все. На Купальские, на Петровские, ай, люли, люли на Петров. Ой, дух троица, ты субор, девка, ай, люли, люли ты субор. А святыня то разгон, девкам, ай, люли, люли то разгон. Месца, дзе мы сёння прыпыніліся, раённы цэнтр Дуброўна. Яшчэ ў далёкім 1393 годзе у грамаце Дмітрыя Сямёнавіча узгадваецца пустая зямля дубровенская. А першы летапісны ўспамін Дуброўна як горада тычыцца 1514 года. Мяркуецца, што ў другой палове 14 стагоддзя тэрыторыя цяперашняга раёна ўвайшла ў склад Вялікага княства Літоўскага. Пры вялікім князе Казіміры землі тутэйшыя былі падораныя ва ўласнасць Юрыю Глебавічу, тагачаснаму смаленскаму намесніку. Глебавічы заснавалі тут замак, які адыгрываў значную ролю ў гісторыі Дуброўна. І, канешне, варта ўзгадаць слынных ураджэнцаў Дубровеншчыны. Так, у сярэдзіне 17 стагоддзя мясцовы майстар разьбы па дрэве Герасім Акулаў упрыгожваў Каломенскі палац і Гранавітую палату ў Маскве. Уславілі свой раён мастак Мікалай Апіёк, драматург Аляксей Дудараў і многія-многія іншыя. А зараз, даражэнькія, пойдзем упрыгожым нашы бярозкі прыгожымі стужачкамі ды вяночкамі з нашымі пажаданнямі. Пойдзем. Пойдем, пойдем. Девчата, идите ленточки, вешайте, пригожие. А мой вяночек на дабрабыт бярозкі. А я свой вяночек завила на здоровье своих мати и таточки. Ой, а я свой вяночек завила, да на свою хатнюю господарочку, на добрую, да, каб и курки неслись, каб все добро, а ты все на мужа. А я свой веночек завела на здоровье деток своих дороженьких. Как здоровенькие были, да пригоженькие были. Ой, тебе березонька, ой, тебе белая. Наталья, ты вешай. Ой, а у мяне две дачушкі, а я на Танька, да. іхную судьбу, на іхнае шчасце завела вяночак. Дай Бог, каб усё ў іх добра было. Каб у мяне ў агародзе ўсё ўрадзілася ў этом году. І морква, і бульба, каб было гасцей чым заставаць. На троицу девки к березе ходили. Маю, маю, маю зелено. У! Березе ходили и ей говорили. Маю, маю, маю зелено. У! И на девкам ты приказывала. Маю, маю, маю зелено. У! Обтербите, девки, а вы не ленитесь. Маю, маю, маю зелено. У! А я что и береза, я всегда пригожа. Маю, маю, маю зелено. У! Я зимой беленька, летом зелененька. Маю, маю, маю зелено. У! А к Святому Духу Бог платя пошиет. Маю, маю, маю зелено. У! З лентиков долженька, з листьев широченька. Маю, маю, маю зелено. У! На троицу девки в березе ходили. У! Давайте ненадолго покинем маляўнічыя дубровенскія краявіды, вернемся ў Мінск. Думаю, вы ацанілі самабытныя строі удзельнікаў Кудзеліцы. Дарэчы, створаны яны на аснове менавіта тутэйшай вопраткі. Дзякуючы прафесіяналізму, адданасці народнаму фальклорнаму мастацтву, гурт шмат гадоў трымае статус вядучага фальклорнага калектыву Дубровеншчыны. Чаму сведчаннем і шматлікія ўзнагароды фестываляў, конкурсаў і іншых значных святаў. Мы ж давайте пацікавімся, чым могуць пахваліцца творцы ў студыі гуказапісу. Завітаем да Геннадзя Саракваша і Тацяны Русак. Ой, дари-дари-да, дари-дари-да, о-о-о. Татьяна, очень позитивно, в хорошем настроении. Поехали! Дари-да, дари-дари-да, о-о-о. Дари-дари-да. Да, здесь мы вначале небольшую распевку делаем. Там з-пад гаёчку зялёны лужок. Ой ли, ой ли, ой. Люшеньки, зеленый лужок. Ну что ж, отлично. Еще добавим настроение и продолжаем нашу работу. Отлично. Татьяна, а что послужило тому, что вы выбрали именно эту профессию? Ну, как я ранее говорила, мой дедушка является музыкантом, и, собственно, он меня самым первым окунул в эту музыкальную атмосферу. Конечно же, дома давала концерты, выходила из-за штор, но обязательно только когда меня объявят. Знала все песни Филиппа Киркорова наизусть и вообще была его дикой поклонницей. Собственно, и остаюсь. Вот. А потом родители меня отдали в музыкальную школу, университет, и там дальше покатилось все. Ну что ж, отлично, спасибо. Движемся ударными темпами. Продолжаем. Ой, Татьян, конечно, твой узелок совсем маленький. Ай, да неправда. А моя у тебе, мабуть, великие. Суседочки, кумушки, сваритесь. Нельзя сегодня свариться, сегодня ж такое свято. Будете целый год у сварцы. А давайте мы вас покумим и обрат заодно зробим. Ой, вы, кумочки, вы, голубочки, вы кумитеся, не сваритеся. Ай, люли, люли, не сваритеся, окумившися, хоть дяритеся. Ай, люли, люли, хоть дяритеся. Ай, вы, кумочки, вы, голубочки, вы кумитеся, не сваритеся. Ай, люли, люли, не сваритеся, ракумившися, хоть дяритеся. Ай, люли, люли, хоть дяритеся. Ай, вы, кумочки, вы, голубочки, вы кумитеся, не сваритеся. Ай, люли, люли, не сваритеся, покумившися, хоть дяритеся. Ай, люли, люли, хоть дяритеся. Ой, акустки, акустки. Ну, хоть теперь тихо на улице будет. И куры будут дома. И куры дома будут. Да. Добро, мы с вами покумились. Давайте-ка мы встанем все и погуляем у гульню, у пару называется. У пару. Давай, девчата, хлопцы, становитесь у пару. Ой, я себе пару нашла. Видать, судьба такая. Мы па-ранейшаму ў гасцінных жыхароў Дуброўна, райцэнтра ў Віцебскай вобласці. Геаграфічнае і памежнае становішча Дуброўна сталася для яго тым, што па гэтых землях бязлітасна пракатваліся войны, знішчаючы і спусташаючы. Практычна кожнае супрацьстаянне паміж Вялікім княствам Літоўскім і Маскоўскай дзяржавай прыводзіла да захопу і спальванню Дуброўна і наваколля. Палонных вывозілі ў Маскву і іншыя гарады Расіі. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе землі гэтыя ўвайшлі ў склад Расійскай імперыі. Князь Пацёмкін, што купіў у Казіміра Сапегі дубровенскае графства, пабудаваў тут гадзіннікавую і пазументавую фабрыкі. А яшчэ раней у Дуброўна дзейнічала суконнае прадпрыемства, на базе якога ў 1901 была адкрыта дняпроўская мануфактура, вывезеная на пачатку Вялікай Айчыннай у Расію. Ой, хлопцы, ну-ка сюды. Наперад, наперад. Давайте, ой, какие прохожие. Тушечку, а ты другого. А мы поглядим, где будет. Ну-ка. Я потяну. Потянуть. Оп. Порозовели. Молодцы, молодцы. І яшчэ адзін невялічкі перапынак, які скарыстаем у тым ліку і на больш блізкае знаёмства з народным фальклорным калектывам «Кудзеліца» з Дуброўна. Гурт з'яўляецца носьбітам элемента нематэрыяльнай культурнай спадчыны традыцыі вяселля са звычаямі Дубровенскага раёна Віцебскай вобласці, занесенага ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Традыцыя вяселля, якая бытуе ў Дубровенскім раёне, складаецца з комплексу звычаяў і гульняў і ўключае звычай драць зайца, абрадавыя гульні, ганяць маладую на ваду і ганяць сучку, адорванне маладых вясельным рагатым караваем. І, натуральна, гэта далёка не ўсё. Так што вернемся да «Кудзеліцы» пасля таго, як пацікавімся, як ладзяцца справы па наданні новага гучання народнай песні у саунд-прадзюсара Геннадзя Сыракваша і спявачкі ды педагога Тацяны Русак. Там ходить, гуляє казак молодой. Ой ли, Люшеньки, казак молодой. А он ходит, Отлично по настроению, можно еще добавлять, еще добавлять. Ой ли, Люшеньки, і в гармонік грає. Ён гармонік играє, девок выбирає. Ой ли, Люшеньки, девок выбирає. Татьяна, помимо того, что вы артистка, вы еще и педагог. А скажите, вот насколько надо быть строгими в работе с детьми? Скажу честно, я вообще не строгий педагог. Все дети, которые с мной работают, они знают, что я очень спокойная. Но когда, конечно, меня выведут, они очень ужасаются, думают, что с ней случилось. Но вообще я всегда детям своим даю возможность пошалить, побаловаться, потому что, мне кажется, это раскрывает их, раскрепощает и дает возможность выявить в них что-то новенькое. Ой, як вясёла! Ой, вясёла, але ж трэба нам паглядзець, ці ў нас хлопцы лоўкія, ці не. Пачакайце. Конечно, лоўкія, дзяўчат, якіх вон, паглядзіце сабе. Отхватили, отхватили. А вот мы зараз і паглядзім. Ці лоўкія ты? А ну падыходзь ты да мяне. Вот так мы выцягвай руку. Ой, добре, дуже, дуже, дівчата, добре, хлопці вам достанеться. Самы-самы час вяселле гуляць. Самы час. А яшчэ ж мы прынеслі нейкія пачастункі. Принесли, принесли. Ой, вы мае чорны бровы, дай карыя вочы. Што ж мяне, казаченька, любіць і не хоча? Што ж ты мяне, казаченька, любіць і не хоча? Калі хочаш, дзяўчыначка, каб цябе любіць, збудуй мосцік цераз яру, да цябе хадзіць. Збудуй мосцік цераз яру, да цябе хадзіць. Ой жа каб я, казаченька, сваіх майстраў мела, збудавала б мост дубовы, хадзіў бы ты смела. Збудавала б мост дубовы, хадзіў бы ты смела. Збудавала б мост дубовы, каб табе хадзіць, пасадзіла каліновы. Прыйдзі, казачэнька, да ты да мяне. Згатавала мая мамка вячэру для цябе. Згатавала мая мамка вячэру для цябе. Ой жа сядзем вячэраць за сталы дубовы. Няма лепей той дзяўчыны, у каго чорны бровы. Няма лепей той дзяўчыны, у каго чорны бровы. Мы працягваем знаёміцца і знаёміць вас з цікавымі рэчамі, якімі карысталіся ў свой час нашыя продкі. І сёння гэта дубровенская цацка-свісцёлка, унесеная ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей нашай краіны. Вольга Алексеева, дубровенка ў пятым пакаленні. І ў яе ёсць падстава ганарыцца сваімі продкамі, пераняўшы ад іх самае лепшае, у прыватнасці сваім дзедам. Аким Карпович Шляпов родился в 1892 году, и он родился в семье гончара. Владел тоже техникой гончарства, лепил игрушки, но он был у нас знаменитым печником, каменщиком, ложил замечательные печи. У нас на Дубровичине до войны работал кирпичный завод. Так вот, этот завод строил также мой дедушка. З маленства Вольга любіла маляваць, ляпіць з пластыліну, доўга засіжвалася ў пясочніцы, ствараючы з пяску самаробныя шэдэўры. І яшчэ дома яна забаўлялася з тымі самымі свістулькамі. Одну игрушку я помню. Дома бабушка была учительница, и она собирала наглядный материал. И у нее вот сохранилась эта игрушечка. Я помню, что я в нее посвистела. Это была птичка маленькая, вот она похожа, я по памяти ее восстановила, на ножке коричневого цвета. Она звонко пела. Ужо будучы супрацоўніцай дома рамёстваў, Вольга Сергеевна усур'ёз захапілася дубровенскай свістулькай. И вот одна из жительниц Дубровинщины принесла к нам два небольших образца. Это вот они и есть. Вот с этого вот, пожалуй, все и началось. Это вот этот вот цмок, озерный змей. И вот этот барашек. Таких форм вы нигде не встретите на всем Поднепровье. Першую свістульку Вольга Сергеевна ляпіла цэлую ноч, узгадваючы навыкі сваёй прафесіі мастака народнай творчасці. І з 2018 года ўжо адноўлена 25 узораў дубровенскіх цацак. Это и игрушки-свистульки, это и куколки, которые называются паничи. Вот вы видите, здесь вот у нас такая куколка. Вот эта вот осколочная игрушечка, она нам подсказывает технологию изготовления этой игрушки. То есть здесь есть основной стержень, на нее прикладывались ножки, а потом пластом оборачивалась фигурка платьюшка. Дзякуючы намаганням і таленту Вольгі Сергеевны Алексеевай, сумесную працу з навукоўцамі абласнога цэнтра народнай творчасці, дубровенская свістулька набыла статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Думаю, можна захапляцца уменнем пераўтварыць колішнюю забаўку ў справу свайго жыцця і вернуць ёй годнае месца ў сучаснасці. Девки, так я ж мельника люблю, а вы? Ну, теперь мельника надо. Снова я забыла. Я хотела же меня мать за рымара замуж дать. Ой, думаю, за рымара не пойду. Ой, думай, гляди, за рымара не иди. Рымар будет пути, тебе надо накинуть. Ой, думай, гляди, за рымара не гляди. Я хотела же меня мать за коваля замуж дать. Ой, думаю, иду, за коваля не пойду. Ой, думай, гляди. сядае, Трэба дождж домой нават, уже мабыць, пойдзе. Ой, дзяўчаты, як жа ж мы добра Троіцу да пагулялі. Добра, ой, добра. Снеданя напрабаваліся, у гулі нагуляліся, кумачкамі нашымі пакуміліся. Ой, Ой, давайте, глядзіце толькі, не забудзьцеся, на трэці дзень трэба зноў сабрацца. Сёння нічога не робім, заўтра нічога не робім, на трэці дзень зноў сабярэмся, пагуляем і паглядзім, як нашы будуць вяночкі вісець. Ну і паспяваем зноў. А что это вяночки? Ну, повисят. А что с ними здарыцца, что? Ну, а вдруг хто украдзець і снясець у другое сяло, што будзем рабіць? А калены завянуць, тады что? Это нічога, абы віселі, абы ніхто не ўкраў. А что? А я ведаю, што калі падвянуць троху, то тады і жаданне наша не збудзецца. Ты нешта не так Ай, кажаш. Ай, не так. Так, давайте збіраем, давайте, свахотулечки. Гэта будзе потым ужо, а зараз наша гаспадарка дома чакае. Чакае, Пойдзем чакае. дома, да, пойдзем. Ну, збірайце. Ай, кароў Забирайте, трэба пойдем, забіраць. корову даете. Все, збірайцеся, збірайцеся, пойдем. На Троицу девки к березе ходили. Маю, маю, маю зеленую. Отдай мое сало. Березе ходили и ей говорили. Маю, маю, маю зеленую. Вот мы и закончили нашу работу над замечательной песней, очень позитивной, очень с хорошим настроением. Татьяна, от души было очень приятно с вами работать. Как ваши впечатления от работы совместной нашей? Конечно же, я хочу поблагодарить Геннадия, потому что для меня он просто мега-мозг, который за считанные дни просто превратил песню в совершенно другую, более насыщенную, более радостную такую песню получилась у нас клевая вообще. Конечно же, я хочу очень поблагодарить команду, которая ездит на экспедиции и дарит нам возможность познакомиться с такими клевыми новыми коллективами, и мы больше узнаем о нашей прекрасной Беларуси. А самое главное, я хочу поблагодарить наших главных участников. Это коллектив «Куделица» из Дубровны. Спасибо вам большое, долгих лет вам жизни, талантливых и творческих успехов вам. Спасибо. Спасибо, спасибо. Вось і мінуў час, адведзены на стварэнне свежага аздаблення для народнай песні і нашае гасцяванне на Тройцы ў Дуброўне. А ў сапраўднасці будзем ацэньваць вынікі супольнай творчасці Геннадзя Сыракваша і Тацяны Русак. Слухаем «Там з-пад гаю» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Аздзяцічы Барысаўскага раёна на купалле. І, канешне, не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, дари-дари-да, дари-дари-да, о-о-о-о. Дари-дари-да, дари-дари-да, о-о-о. Ой, дари-дари-да, дари-дари-да, о-о-о. Дари-дари-да, дари-дари-да, о-о-о. Там з-пад гаю, з-пад гаюшку зялёны лужок. Ой, люшеньки, зялёны лужок. Там ходить гуляє казак молодой. Ой, люшеньки, казак молодой. А ён ходить гуляє і в гармонії грає. Ой, люшеньки, і в гармонії грає. Ён гармоніки грає, девок вибирає. Ой, люшеньки, девок вибирає. Ён, вибравши дівчиноньку, за рученьку взяв. Ой, люшеньки, за рученьку взяв. Ён, узявши за рученьку, спросив у яє. Ой, люшеньки, спросив у яє. А ти пойдеш, дівчинонька, замуж за мяне. Ой, люшеньки, замуж за мяне. Ты постой-ка, казаченька, Спрошу про цябе. Ой ли, Люшеньки, спрошу про цябе. Ой, дари-дари-да, дари-дари-да, о, дари-дари-да, дари-дари-да, о, ой, дари-дари-да, дари-дари-да, о, дари-дари-да, дари-дари-да, о. Ой, вы добрые люди, скажите вы мне. Ой ли, Люшеньки, скажите вы мне. Вы скажите, не солжите, які чалавек. Ой ли, Люшеньки, які чалавек. А ён умны ды разумны, добры чалавек. Ой ли, Люшеньки, добры чалавек. А цяпер, суседачкі, на свадьбу да мяне. Ой, спасибо.